загінула дзеці шпіталізаваны. Аварыя са смяротным зыходам зарэгістравана ў їўскім раёне. Як паведамляецца, дарожна-транспартнае здарэнне адбылося на сухім асфальце і ва ўмовах неабмежаванай бачнасці. 5ятаднагадовая жанчына знаходзілася з рулём аўтамабіля Кія. Не справілася з кіраваннем, з'ехала ў правы кювет і сутыкнулася з дрэвам. У выніку ДТЗ вадзіцель загінула на месцы чацвёра дзяцей, якія знаходзіліся ў салоне, з рознымі траўмамі дастаўлены ў бальніцу. Для дэблакіроўкі пацярпелых давялося выкарыстоўваць спецыяльнае гідраўлічнае абсталяванне. На сённяшні дзень прычыны аварыі высвятляюцца, прызначаны шэраг экспертыз, якія дапамогуць узнавіць карціну дадорожнага здарэння, Устанавливаваюцца светкі аўтамабільныя аварыі.